Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае сённяшняе абмеркаванне ў студыі Еўрарадыё з палітычным аналітыкам, экспертам берлінскага цэнтра Карнегі Артёмом Шрайбанам. Добрый день, Артём. Добрый день, Зміцер. Артём, давай пачнем з сённяшняй навіны прызнаннем экстрэмісткамі чарговых СМИ ці телеграм-каналаў, ресурсаў розных людзей, і мяне найбольш зачапіла, хаця гэта навіна чаканая, што прызнаны телеграм-канал Марыны Золатавай экстрэмісткімі матэрыяламі. На фоне вось здавалася б там імкненне неяк так сітуацыю палепшыць, знайсці паразуменне з захадам, і ўсе вот гэтыя накруткі пастаянныя, ну ладно, яшчэ унутраныя, вот можна сказаць, унутраныя разборкі сваіх, беларускія тэлеграм-каналы прызнаваць, а то Евроньюз таксама прызнаны іх экстрэмісткімі матэрыяламі. Да ўсяго дадаецца вот гэта жаданне спецслужбаў знайсці тых людзей і неяк так застрашыць, якія хочуць папрысутнічаць на канферэнцыі Новай Беларусі, якая заўтра пачынаецца ў Варшаве. Чаму яго ніяк не адпускае? Таму што гэтыя пытанні рэпрэсій, яны, на мой погляд, рэгулююцца адсутнасцю ці прысутнасцю нейкіх новых камандаў зверху. Так? Вось каманды адмяніць рэпрэсіі не было, сілавікі працуюць у дзяжурным рэжыме. То бок я не думаю, што тое, што яны пераследуюць і там сваякоў эмігрантаў, і людзей, якія маюць нейкія медыйныя рэсурсы, вось як Марына Золатава, так нават тыя, якія выступаюць за пэўны дыялог і гэтак далей. Гэта не сведчыць пра тое, што Лукашенко кожны дзень сядзіць і просто тыкае пальцамі, кажа, так, вось гэтых сёння забаньце і так далей. Просто машынка працуе, 6 гадоў ужо хутка так будзе, як яна працуе, і ёй ніхто не даваў каманду адмяніць гэтую працу, спыніць гэтую працу, і не давалі, таму што гэта зараз не з'яўляецца пытанням перамоваў з захадам. Лукашенко і ягоныя дыпламаты, так бы мовіць, хочуць пабудаваць дыялог з захадам увогуле вакол пытанняў рэпрэсій, ніяк яго не закранаючы. Наколькі мне вядома, дарэчы, гэта і адпавядае тым дыпламатычным атмасфера на тых дыпламатычных кантактах, якія адбываюцца паміж Мінскам і захаднымі там амбасадарамі, дыпламатамі, ваяжорамі ў Мінск. Калі заходнія дыпламаты падымаюць пытанне рэпрэсій, ім кажуць, ну слухайце, вось вызвалілі там частку палітвязняў, будьце ўдзячныя, астатнія там злачынцы, крымінальнікі і так далей. Пра якое пытанне рэпрэсій можа ўвогуле ісці гаворка? Давайце лепш пагаворым пра вайну, пра тое, што мы тут вас беражэм ад новай вайны і гэтак далей. Таму просто гэта не пытанне зараз у павестцы. Я не думаю, што пакуль гэтае пытанне жорстка не пастаўлена на гэтую павестку захадам, ультыматыўна і з рычагамі, якія б за гэтым былі, што Мінск неяк праактыўна будзе сігналізаваць захаду, глядзіце, якія мы сталі пухнатыя, мы больш не пераследуем тэлеграм-канал Марыны Золатавай ці кагосьці яшчэ. Просто пакуль размова не дайшла да гэтай, я нават не ведаю, ці дойдзе, таму што мы вельмі далёка ад настолькі глыбокіх пераменаў у Беларусі, як смягчэнне рэпрэсій, шмат чаго трэба вырашыць да гэтага, так, тое ж пытанне палітвязняў незавершанае, пытанне вайны, пытанне міграцыйнага крызісу і гэтак далей, але пакуль гэта пытанне ніхто не на павестку не паставіў, чаму Мінску нешта змяняць? 6 гадоў машынка працуе, з чаго на 7 яе выключаць? Але ж мы чуем размовы пра тое, што ідуць кансультацыі, ідуць перамовы, што адбываюцца сустрэчы, прычым гэта гаворыць Мінск. Гэта у прынцыпе час ад часу становіцца вядома, што сапраўды нейкія пэўныя заходнія, як і вы азначылі, дыпламаты, палітыкі прыязджаюць у Мінск. То бок жаданне ўсё ж такі знайсці нейкую агульную мову, паразуменне, наладзіць кантакты, пачаць нейкую супрацу, яно ёсць, але толькі на такіх атрымліваецца умовах, што вот бізнес, вот нешта яшчэ, але пакуль нават і да бізнеса не дайшло. Мы ж бачым, што нават тыя санкцыі, якія ўжо былі знятыя, не прывялі да рэанімацыі некага вялікага гандлю з тым жа каліямі, амерыканскімі санкцыямі. Пакуль гэта, прынамсі з еўрапейскага боку, гэта дакладна, і я думаю, з мінскага боку ў адносінах з ЕС, гэта тое, што можна на рускам языке назваць такое прынюхіванне, да? Гэта ўзаімнае такое спроба зразумець, дзе мы знаходзімся, якая можа быць павестка размовы. Дакладна мы не ў тым моманце, каб Мінск ахвяраваў сваім
галоўным столпом, так бы мовіць, палітычнай стабільнасці апошніх 6 гадоў гэта рэпрэсіямі. Просто мы яшчэ вельмі далёка ад гэтага. Мы пакуль толькі ў пачатковай стадыі, калі толькі еўразвяз пачаў дапускаць пэўнае падвышэнне ўзроўню камунікацыі з абсалютна працоўнай, як было раней, да, так бы мовіць, сярэдняга ўзроўня МЗС, чыноўнікі, якія прыязджаюць у Мінск апошні год, это ўжо сярэдні ўзровень МЗС, і бывае кантакты на вышэйшым узроўні, як з там прадстаўнікамі Макрона, самім Макронамі і так далее. Але гэта вельмі такія, можна сказаць, не выпадковыя, але выключныя такія падзеі, якія яшчэ не склаліся ў тренд. А з амерыканцамі, наколькі мы бачым, там таксама, ёсць пытанне палітвязня, ёсць пытанне іх дэпартацый. Кол, здаецца, казаў, што ён ставіў на парадак дня пытання новых арыштаў, але гэта таксама яшчэ даволі далёка да таго, каб спыніць увесь астатні масіў рэпрэсій, якія ёсць, прызнанні экстрэмісцкімі і так далей. Таму тут, мне здаецца, няма нічога дзіўнага, што гэта не адбываецца. Калі б Лукашенко зараз, не ведаю, на месяц спыніў прызнанні тэлеграм-каналаў і інстаграм-старонак экстрэмісцкімі, вы думаеце, гэта неяк бы заўважыў Брюссель? Ці это просто пакуль вельмі занадта ніжэй радараў? Атрымліваецца, што калі взять ваши словы про тое, што кантакты ўсё ж таки трошку вышэйшы ўзровень пачалі мець, то бок гэты працэс такого налажвання адносінаў, конечно, значна павольней, чым у папярэднія перыяды, але пачаўся, і можна чакаць развіцця, што хай ён там не сёння, не заўтра, можа не праз год, але паступова і вернецца, да нармальнасці, назовем гэта так. Занадта шмат тут залежыць ад фактара, які мы не абмяркоўвалі, гэта Расія. І я не магу прадказаць, што будзе з Расіяй, у якой яна будзе і форме, і амбіцыях, ці будзе яна забараняць Лукашэнку гэта рабіць, ці зможа яна забараняць Лукашэнку гэта рабіць, ці будзе зацікаўленасць, скажем так, без вырашэння пытання вайны ісці вельмі далёка з Лукашэнкам у захада, пакуль невідавочна гэта. То бок тут павінны скласціся, каб больш упэўнена адказваць на вашае пытанне пра перспектывы, павінны скласціся некалькі важных, як бы мовіць, пераменных, так, і адна з іх это вырашэнне пытання вайны тым ці іншым чынам. Без гэтага, мне здаецца, вельмі відавочная такая столя ў адносінах, праз якую Мінску вельмі цяжка перакрочыць, нават калі б ён захацеў, таму што не гатовыя заходнія краіны, асабліва еўрапейскія краіны, ігнараваць пытанне саўдзелу ў вайне Мінска, а Мінск не гатовы гарантаваць, што такога... Мінск просто не можа фізічна нават гарантаваць, што такога больш не адбудзецца. Ён можа там... Я бачыў не так даўно інтэрв'ю аднаго з кіраўнікоў польскай разведкі, які казаў пра тое, што вось Лукашенко, калі ён гарантуе нам, што не адбудзецца нападу на НАТО з беларускага боку, то гэта ўжо добра. У мяне як бы ёсць пытанне да такога логікі, таму што, і я думаю, што не толькі ў мяне, я думаю, што гэта пазіцыя зараз дамінуючая у, прынамсі, суседзей Беларусі, і нават у Польшы, мне здаецца, у тым, што можа гарантаваць Лукашенко. Вось. А без вырашэння гэтага пытання вайсковай пагрозы, я думаю, што поўнай нармалізацыі чакаць, як у мінулыя часы, там, поўнага зняцця санкцый, поўнага аднаўлення кантактаў не выпадае, як бы нават моцна не хацелася б гэтага Лукашенку. Тут просто страціўся нават той абмежаваны давер ці патэнцыял даверу, які быў у мінулыя перазапускі гэтых адносінаў. Так? Гэта не азначае, што мы не можам нікуды прыйсці ў адносінах. Так, ёсць патэнцыял для прагрэсу нават у гэтых варунках, проста не да тых, так бы мовіць, памераў, так гэта было раней. Так, сапраўды, наконт гарантый можна ўзгадаць яшчэ да 22-го года, да падзеяў 20-го года, здаецца, было інтэрв'ю Лукашенко Гордону, дзе ён таксама гарантаваў, што толькі на трактары, што ён вельмі любіць Украіну. Это было да падзей жніўня 20-го года. А пасля 20-го года колькі засталося ад гэтых магчымасцяў гарантаваць, а пасля 22-го? Не, пытанне суб'ектнасці, яно такое вечнае, яно, мне здаецца, яго вывучаюць спробамі, так, вось Зеленскі паспрабаваў з ультыматумам і як бы высветліў, што ўсё ж такі ёсць пэўная прастора, дзе на Лукашэнку можна ўплываць, дзе ад яго можна чагось, нешта атрымоўваць, так, у тым ліку у бяспекавай тэме з гэтымі транслятарамі.
Але для паўнавартаснага збліжэння нармалізацыі стасункаў з захадам з еўразвязам прынамсі гэтага недастаткова такія кропкавыя саступкі якія можна неяк прадаць Пуціну трэба сапраўды гарантаваць што Беларусь перастала быць на тэрыторыяй такой сталай пагрозы пагрозы якая просто прыйдзе калі Пуцін гэтага захоча гарантаваць гэтага Лукашенко просто зараз не можа таму суб'ектнасць это нелёгкае пытанне гэта не бінарнае пытанне я не лічу што гэта ведаеце альбо ёсць альбо няма гэта спектр але для Еўропы планка зараз такая што прынамсі для суседзяў Беларусі што каб адобрыць нейкую новую перазагрузку адносін пытанне мусіць быць вырашана менавіта ў такім бінарным рэчышча да ці не вы пагроза ці вы не пагроза пакуль ён не можа выйсці з ліку пагроз ганцы бываюць розныя ездзяць дыпламаты ездзяць яшчэ нейкія там прадстаўнікі эксперты таксама Канапацкую кім можна лічыць вот яе ўжо не першая паездка за мяжу яна ўжо была ў ЗША там правда з такім пафасам рассказывала якія там яны сустрэчы праводзіла яны правда потым аказаліся такім мягка скажем пшыкам але вось зараз яна ў Варшаве гэта не да пакуль я не не бачу пацверджання гэтага ну фото на фоткі ёсць відавочныя прыклады монтажу прыкметы монтажу таму трэба пачакаць пакуль я не ведаю дзе яна зараз і ці яна ў Варшаве і я дакладна могу сказаць што я не чакаю выкарыстання яе як канала для камунікацыі То бок вось гэтыя яе заявы про тое что трэба налажваць яна там недзе з кімсьці сустракае анансавала сваю прыезд не толькі ў Варшаву а потым яна дзе яна там пісала будзе у Вене і ці то ў Празе ці то ў Парыжы я уже не памятаю хаця вольны чалавек можа ездзіць куды хоча я просто я не бачу навошта выкарыстоўваць чалавека якому не могуць давяраць ні адзін бок бок Мінск не можа і цалкам давяраць асабліва пасля там былі яе пост дзе яна там Лукашенко абвінавачвала ў чымсьці так вакол рэтранслятораў здаецца потым прыбрала частку гэтага поста за навошта калі ёсць как бы класічныя дыпламатычныя кантакты калі ёсць Амбразевіч калі ёсць Рыбакоў навошта патрэбная Канапацкая і калі можна размаўляць на гэтым узроўні калі не падабаюцца гэтыя Окей можна прыдумаць паўафіцыяльных людзей якія могуць ездзіць ну з мінскага дыялогу і так далей то бок вы можете знайсці людзей для камунікацыі якім вы давяраеце якія ўстойлівыя якія эмацыйна ўстойлівыя і так далей так а навошта захаду увогуле размаўляць з чалавекам мандат якога пацверджаны толькі ейнымі словамі і пастамі ў Фейсбуку Таму я думаю гэта ўсё жарты я не ведаю можа трэба для загалоўку каб она нас тут была але я не бачу тут сапраўднай палітычнай некага ўзроўню Ну насамрэч у загалоўку яе няма это спантанна фото побачыў і вырашыў сказаць з іншага боку сапраўды можа быць як кантактёр і на ўзроўні досыць там сур'ёзным яна нікому не цікавая і наўрад ці там нешта будзе сабе пытацца намагацца прадаць у такой якасці але мне просто невядома каб нехта яе такой якасцю ўспрымаў Да але як дэманстрацыя того что ну паглядзіце у нас же ж там вот ёсць апаненты дзеючай уладзе вот Лукашенко вот Канапацкая якая была кандыдатам на выбарах 20-25 года Мінску троху не пашанцавала з тым что на як бы на іншым баку сядзяць не ідыёты То бок нават это дэманстрацыя того что я вот тут крытыкую Лукашенко паглядзіце мои допісы ў Фейсбуку і зараз нават у гэтым допісе про Варшаву что маўляў улады беларускія сённяшнія не разумеюць як і ў пытанні камунікацыі з Масквой так і ў пытанні камунікацыі з Мінскам праблема не ў камунікатарах праблема у далёкіх пазіцыях камунікатары знойдуцца таму не ў гэтым затык так бы мовіць не ў гэтым бар'ер я не думаю что нехта ўспрымае гэта сур'ёз калі на сапраўды ў Варшаве адзінае на што гэта можа паўплываць гэта на тое што ў Польшы можа падняцца скандал з нагоды таго хто яе пусціў Ну калі мае візу шенгенскую там аўстрыйскую ці краіны могуць забараняць мне вядома выпадкі калі людзі якія малі шенгенскія візы менавіта з Мінску беларусы такія паўафіцыйныя прадстаўнікі і Польша наколькі я ведаю забараняла прысутнасць на сваёй тэрыторыі То бок гэта не значыць што чалавек не можа праз лес праехаць неяк там з Літвы ці адкуль
я не ведаю, з Венгрыі праз горы, але гэта азначае, што калі яго тут як бы убачыць, то могуць дэпартаваць, таму што ён не пажаданы на гэтай тэрыторыі. Такое бывае таксама, асабліва калі гэта як бы рашэнне было выдадзенае пасля візы ўжо ніхто ануляваць не будзе. А ў мінулыя часы такія краіны як Венгрыя выдавалі візы налево направо. Як толькі чуткі про тое, што яна прыедзе ў Варшаву, з'явіліся некалькі дзён таму, і адразу пачаліся такія жарты: ну едзе на канферэнцыю Новай Беларусі, а калі сапраўды з'явіцца? Ну будзе драйвова. Я жадаю канферэнцыі Новай Беларусі такіх выпадкаў, каб гледачоў было больш. Ну сапраўды. Добра, давай вернемся да сур'ёзных тэмаў. Яшчэ адна навіна сённяшняя, гэта што ў Венесуэле пачаліся перамовы дзеючай улады і апазіцыі. І хочаш не хочаш, і адразу такі на Беларусь ідзе думкі, і думаеш, а ў нас калі? Вот ты верыш у магчымасць таго, што і ў Беларусі вось гэты круглы стол анансаваны каардынацыйнай радай, ну дзе там ухвалены каардынацыйнай радай, што ён адбудзецца. Ну там ж ужо транзіт павінен пачацца нейкі. У Венесуэле? У Беларусі. Я не ведаю, навошта гэта Мінску. Вось, і ніхто не цісне асабліва. Таму падказ даволі проста. У Венесуэле краіна апынулася у не сказаць, каб пад знешнім кіраваннем, але пад вельмі вялікім знешнім уплывам. Так, прэзідэнт быў скрадзены. Ну, окей, ён быў нелегітымным прэзідэнтам, добра, можна разважаць, але кіраўнік краіны быў як бы скрадзены ЗША. І як бы новая ўлада не хоча быць скрадзенай ЗША, і таму як бы слухаецца. У Беларусі сітуацыя трошкі іншая. Лукашэнку запрашаюць, ці там размовы ідуць пра ягонае запрашэнне ў Мар-а-Лага, а не наадварот, а не пра выкраданне яго марскімі коцікамі. Таму сітуацыя татальна іншая. У Венесуэле таксама, чым яна падобная, што было там пэўнае двоеўладдзе на міжнародным узроўні, так, то бок апанентаў Мадура заўсёды прызламалі легітымнай улады, і мне здаецца, нават больш, так бы мовіць, калі параўноўваць гэтую ступень прызнання і ўзровень міжнароднага прызнання, на пэўным этапе у венесуэльцаў нават было больш, то бок іх сапраўды вызнавалі легітымным парламентам, так, нацыянальную асамблею, мне здаецца, Венесуэлы. Гуайдо, памятаю, прызнавалі у Еўропе і ў ЗША легітымным прэзідэнтам абраным. У Святланы Ціхановскай да такога мы нават не дайшлі да афіцыйных заяваў пра гэта. Так, некаторыя парламенцкія структуры такія заявы рабілі, але не дзяржавы на афіцыйным узроўні. Вось. Але гэта нават не важна. Важна тое, што Беларусь знаходзіцца ў іншым, беларускі рэжым знаходзіцца ў іншай як бы прасторы рызыкаў і магчымасцяў. І рызыкаў палітычнай нестабільнасці ў Беларусі, скрадання Лукашэнкі ці, не ведаю, ягонага там забойства амерыканцамі, яны нулевыя, ну амаль нулевыя, так. Калі ён праз пэўнае там, не ведаю, ланцужок падзеяў пасля вайны, з-за таго, што Расія там перастане быць надзейным тылам, трапіць у сітуацыю, калі ён будзе настолькі ж залежыць ад добрай волі Вашынгтона, можам пафантазаваць, так, то тады так, магчыма, яму навяжуць нейкія фарматы камунікацыі і з апазіцыяй таксама. Просто мы вельмі далёка ад той сітуацыі, таму без такога навязвання я не бачу чаму. Я не бачу, чаму рэжым павінен ісці на дыялог з сіламі, якія не валодаюць ніякай палітычнай сілай. Давай. Ну, тым больш, што у Лукашэнкі, ну, для тых, хто ведае троху палітычную гісторыю Беларусі, найноўшую. Ёсць вопыт. Ёсць вопыт ужо правядзення такого круглага стола з апазіцыі. Дарэчы, таксама можа так атрымацца. І мне здаецца, стратэгія, я не вялікі спец па Венесуэле, давайте адразу скажам, просто лагічна выглядае так, што стратэгія кіраўніцтва Венесуэлы цяперашняга, гэта дачакацца сыходу Трампа і гэтай адміністрацыі. Як бы забалтаваць гэтыя 2 гады, каб іх проста не пакінулі ў пакоі, а потым як бы рухацца далей як хочацца. І таму вось, і тут тая ж самая як бы мажлівасць у Лукашэнкі ёсць. Яму зараз не трэба нават гэта фабрыкаваць, а калі спатрэбіцца, ён ёсць як бы механізмы, як так бы мовіць, сфабрыкаваць нейкі касметычны дыялог кшталту. Былі такія ў Макея кансультацыйныя групы ў 10-е годы, нават раней, так, куды збіраліся там прадстаўнікі
напаў рэальнай грамадзянскай супольнасці, напаў псеўдаграмадзянскай супольнасці, і каб проста паказаць захаду, глядзіце, мы тут і ў дыялог з грамадзянскай супольнасцю умеем. Гэта нікаго асабліва не пераканала, калі там адбыўся, напрыклад, 10-20 год і гэтак далей. Ну, ўсё ж таки я вярнуся да слова, якое прагучала, транзіт. Вот і Вожык Патрыёт, працягвае гэту тэму, пытаецца, як Артёму прагноз беларускіх аналітыкаў на транзіт у 40-м годзе. Не надта аптымістычна, мабыць, усё ж 50-ты? Ну, там не было такого дакладнага прагнозу. Я як чалавек, які запаўняў анкету на гэтае даследаванне, таксама памятаю, там просто трэба было ацаніць, як бы ты лічыш, наколькі верагодным транзіт да 30-го году, да 35-го году, до 40-го году. То бок можна было ў загаловак вынесці на месцы людзей, якія пісалі даследаванне, і нейкі іншы год. Вось. І 2100 таксама. Не, я думаю, гэта рэалістычна, што 15 год, якія ёсць, гэта дакладна той тэрмін, у які Лукашенко ўжо будзе занадта стары, каб выконваць свае абавязкі, хутчэй за ўсё, так. Таму я думаю, што пэўны транзіт адбудзецца раней, просто калі раней мы не ведаем, але 40-ы год, гэта трэба ўявіць яго просто у такім фармаце Мугабы ці камерунскага дыктатара, якія там да 90 гадоў правілі. Ну, цяжкавата, улічваючы, што ўсё ж такі апошнія гады мы назіраем пэўную дэградацыю ягонага фізічнага стану. Таму я думаю, што ўсё ж такі шансы ёсць. Вы, дарэчы, Артём, у сваём апошнім выпуске Кэпа, так вось учора свайму сувядоўцу так і сказалі, нешта вы апошнім часам мала мяне рэдка пытаеце пра стан здароўя Лукашэнкі. Трэба... Это было жартам, калі што. Ну, не прымайце як інструкцыю. Ну, але тым не менш вы звярнулі ўвагу на тое, што хутчэй варта разлічваць на тое, што на фізіялогію. Что... Мы не ведаем, на што тут варта разлічваць, таму што гэта будучыня не прадказальна. Просто калі мы ацэньваем магчымыя фактары, мы як бы калі мы гуляем у нейкую аналітыку, мы ўсё ж такі навешваем на іх нейкія імавернасці. І вось узровень імавернасці, што менавіта здароўе будзе гэтым фактарам, ён зараз выглядае вышэйшым, чым іншыя фактары. У 20-м годзе мой адказ быў бы іншым. Таму гэта мяняецца пад абставіны, зменяцца абставіны, я зменю сваю ацэнку імавернасці гэтага. Так? Пакуль абставіны такія, што не выглядае, што іншыя, так бы мовіць, знешнія, унутраныя турбуленцыі пахіснуць гэты рэжым раней, чым дэградуючае здароўе Лукашэнкі. Ну так, і зноў жа такі трэба фактар Расіі, фактар вайны, ўсяго астатняга гэта ўлічваць, а сёння гэта зрабіць немагчыма. Немагчыма нават улічыць, ці там, то бок, усе, памятаю, у 22-м годзе, магчыма, я таксама лічылі, што вайна дакладна аслабіць Лукашенка. Вось, ніяк немагчыма інакш. 22-й год быў такім пачатку адчування, што, вось так, гэта жудасна то, што адбываецца ў Украіне, но хаця б мы бачым некую дынаміку, якая вось зараз можа зрушыць той тупік, які намаляваўся ва ўнутры беларускім палітычным крызісу на пачатак 22-го году. Гэта адбылося не так. Адбылося так, што на некалькі год рэжым у шмат якіх сваіх як бы узроўнях кантролю за краінай, узроўнях стабільнасці, так мовіць, умацаваўся. З пункту гледжання эканомікі быў эканамічны рост вельмі хуткі, так, першыя гады. З пункту гледжання рэпрэсіі, якія ўзмацніліся, падтрымкі Расіі, якая ўзмацнілася, мілітарызацыі, якая толькі выйшла на пік, так. І таму казаць, што мы ведаем, што сканчэнне вайны мусіць неяк прадказальна аслабіць Лукашэнку. Таксама немагчыма так казаць. Можа аслабіць, а можа ён знойдзе нейкую мадальнасць, у якой ён знойдзе для сябе нішу быць больш карысным для постваеннага рэгіёну, так? І гэта яго зноў-такі ўмацуе. А можа гэта прывядзе да зняцця пэўных санкцый нават без саступак Мінску. Санкцыі вводзіліся за вайну. Уявіце, калі перамір'е ўключае ў сябе зняццё гэтых жа санкцый з Расіі. Што іх будуць пакідаць на Лукашэнку? Таксама невідавочна. Таму так, сканчэнне вайны будзе вялікай развілкай, пасля якой сітуацыя можа стаць больш дынамічнай у Беларусі, але яна можа стаць больш дынамічнай у лукашэнкаўскі бок таксама. Таму я б тут не рабіў ужо нейкіх, ведаеце, 100% такіх лінейных прагнозаў, што мы ведаем, што адбудзецца за гэтым гарызонтам.
Я не перабольшваю, конечно, значнасць, але чым далей, тым больш таким важным саюзнікам з'яўляецца для России Лукашенко прадпрыемства беларускія, якія зараз сотнямі працуюць на расійскае ВПК. Я уже не кажу про НПЗ, і зараз мы бачым про перанос не толькі там Вальберес, які там хуткімі тэмпамі дабудоўвае свой хаб под Мінскам, ідуць размовы про тое, што нейкія іншыя расійскія там кампаніі там ці яшчэ што будуць пераносіць свае магутнасці у Беларусі. Калі гэтыя магутнасці аслабіваюць у России, але набіраюць магутнасць у Беларусі, ці не становяцца яны ўсё ж такі как бы цэлью для ВСУ? Таксама вось учора разважалі пра гэтае пытанне з Глебам у перадачы на зеркале, на люстэрку. Я думаю, што сама па сабе прысутнасць Вайлдберрис новага складу ці хаба не стане той, як па чырвонай рысай, пасля якой Украіна вырашыць усё, пора Беларусь бомбіць. Усё ж такі астатнія формы падтрымкі вайны, яны больш сутнасныя, так, нават з палівам, але яшчэ і за зброяй, з вайсковымі прадпрыемствамі. Ну так, таму я і не только про Вальберрис не казаў. Ты же транслятары і гэтак далей. То бок, я думаю, што калі мы пяройдзем да вырашэння гэтага пытання рубам да ці не, Украіна будзе яго як бы вырашаць комплексна. Так, з'яўляецца беларуская тэрыторыя ўжо так бы такой пагрозай, што ад удараў па ёй для нас уже няма ніякіх мінусаў, толькі як бы плюсы. То бок мы дэактывуем пэўную інфраструктуру ворага, але мінусаў няма. Я думаю, што гэтае пытанне будзе вырашацца вось так. Адказна так ці не. Пакуль адказ не. Усе гэтыя гады адказ не. Нават калі з транслятарамі была гэтая сітуацыя, відавочна украінская ўлада вырашыла не пераходзіць гэтую мяжу. Так, і літаральна, і метафарычна. І тут вось пытанне, калі яна ўсё ж такі пры пэўным збегу абставінаў яе перакрочыць, я думаю, натуральна ўсе гэтыя аб'екты, якія падвяргаюцца так бы бомбардзіроўкам у России, яны адзінамомантава стануць цэлямі і мэтамі у украінскіх удараў у Беларусі. Так. Ну, але само па сябе назапашванне іх у Беларусі я не думаю, што нешта радыкальна мяняе. Таму што напрыклад, такія ж склады там будуць будавацца, напэўна, у Казахстане ці дзесьці яшчэ у Цэнтральнай Азіі аб'яўлялі. Таксама ўсе гэтыя цэнтральнаазіяцкія краіны і каўказскія краіны працуюць як хаб для абыходу санкцый. І пры гэтым некаторыя з іх развіваюць свае адносіны з Кіевам. Так, то бок я б не сказаў, што гэта ёсць напроставая залежнасць паміж тым, колькі складоў пабудавана для расійскай лагістыкі ў Беларусі і імавернасцю удара. Імавернасць удара, мне здаецца, будзе вызначацца вось бінарным адказам на пытанне. Так ці не? Што пераважвае? Плюсы ад гэтага, мінусы ад гэтага. І пакуль Лукашенко захоўвае хаця б пэўную дыстанцыю ад вайны, я думаю, што гэтая каштоўнасць для Украіны нашмат больш важная, чым +1, +2 склада і нават +1, +2 там вайсковых прадпрыемства і нават пастаўкі паліва. Ўсё ж такі атрымаць +1 ворага на сваіх межах, паўнавартаснага ворага, я маю на ўвазе, гэта выглядае большай пагрозай, чым калі мы паглядзім на маштаб России, невялікі ўклад Беларусі у ваеннай лагістычнай здольнасці Москвы. Ну, будем на гэта спадзявацца, таму што сітуацыя можа змяніцца, калі Россия будзе больш актыўна выкарыстоўваць беларускую тэрыторыю менавіта для удараў па Украіне. Натуральна. Вось гэта так. Калі сітуацыя вернецца до 22-го года. Да. Калі яна не вернецца літаральна ў 22 год, таму што зараз ужо ніхто не ваюе колоннами войск. Ну да, про танковые колонны размова. Обстрелы з беларускай тэрыторыі, ці координацыя дронавых удараў, ці дронавыя каманды, якія б размясціліся ў Беларусі. Гэта б азначала, што да, усё тое, што за гэты год запасілася ў Беларусі, яно б натуральна стала б пакетным, так бы мовіць, пакетнай цэлью для Украіны. Я вярнуся да тэмы перамоваў з ЗША, ужо ўзгаданыя сёння, але больш, как бы, можа быць, пашырыць гэтую перспектывы, таму што абсалютна розныя. Вот буквально на гэтым тыдні размовы ў мяне былі, і калі Мошас Аркадій, ён здаўна даволі скептычна ставіцца да гэтага
ну умоўна перамоўнага трэка, кажа, што ў яго няма будучыні, што ён как бы не такі ўжо, скажем так, рэгулярны і канкрэтна прынятае рашэнне, што яго працягваць мэтанакіравана, то Роза Турарбекова менш скептычная. Яна кажа, што проста зараз фокус увагі Трампа змясціўся на іншыя праблемы, на выбары у ЗША, на там кошт паліва, Іран той же самы застаецца. Антон Пенькоўскі яшчэ так больш, можа быць, аптымістычна глядзіць на гэта ўсё, але вот вашае бачанне, чаму ўсё ж таки застопарылася, чаму ты ручнік, які казалі, што вот знялі з ручніка перамоўны працэс, аж нешта не бачна, што вот калі знялі, то что-то паехаў ён. Я думаю, што просто гандлявацца стала цяжэй. У пачатку было нашмат больш опцый, куды рухацца. Зараз відавочна ўпёрліся, і гэта было відавочна, калі амерыканцы рассылалі лісты у суседзям Беларусі наконт калія, упёрліся вось у чаканні Мінска, што калій паплыве праз суседзяў Беларусі, а гэтага не адбылося, так? І я думаю, што гэта прывяло да пэўнага, ну, калі не перазагрузкі перамоўнага працэсу, то пераацэнкі пазіцыі, так? Окей, калі гэта не атрымоўваецца, што мы робім? Мы спыняем ці мы мяняем нашы пазіцыі? Ці, я думаю, што некалькі месяцаў, якія у нас не было, ўжо 5 месяцаў амаль не было візіта Кола, да? Гэта адлюстраванне таго, што бакі спрабавалі зразумець, ці ёсць гнуткасць у іх пазіцыях. Ці могуць амерыканцы ўсё ж таки нешта прапанаваць для Лукашэнкі каштоўнае, настолькі ж каштоўнае, як не адбыўшыся транзіт калію, ці Лукашенко гатовы за меншае працягваць суступаць. Вось, мы пабачым адказ на гэта пытанне. Я не сижу ў перамоўных комнатах, але тое, што з цягам часу і з ростам апетытаў гандлявацца стане цяжэй, было даволі, мне здаецца, прагназавана. І таму я таксама тут хутчэй на аптымістычным баку гэтага спектру. Пры тым, што я разумею, пра што кажа Аркадзь Мошас, што гэты працэс, ён выключаны ён як бы ідзе насуперак у астатняй логіцы, так, усіх захада расійскіх адносін, так? Таму што тут перамовы наадварот як бы рассыпаюцца паўсюль, і відавочна, што Пуцін не хоча мірыцца, і таму гэты працэс мінска-вашынгтонскі выглядае як нейкі сепаратны трэк, які развіваецца па сваёй супрацьлеглай логіцы, і гэта не можа прадоўжыцца вечна, таму што натуральна ў пэўны момант Пуцін скажа, што мы наадварот як бы вяртаемся да канфрантацыі з ЗША. Саша, што за сепаратныя перамовы? Да. У гэтым ёсць рэзоны. Я думаю, таму гэты працэс вельмі ўразлівы і вельмі такі хісткі, але пакуль мы пабачылі даволі відавочныя сігналы на працягу ліпеня з двух бакоў, што ёсць зацікаўленасць працягваць працэс. Ну, калі мы бачым гэтыя сігналы з абодвух бакоў, хто я такі, каб казаць, што не, працэс мёртвы. Трамп, Лукашенко павіншавалі адзін аднаго вельмі ў цёплых словах на дзень незалежнасці адзін аднаго, там дзень разбежкі было. Трамп выказаў нават там спадзеўную сустрэчу. Лукашенко сказаў, і вось на сустрэчу з Рыбаковым, што разглядаюцца новыя прапановы ЗША, і будзе адказ на іх перададзены. Кол некалькі раз твіціў, што будзе працяг. У сярэдзіне ліпеня амерыканцы знялі санкцыі з трейдера БМЗ у аднабаковым рэжыме, не без якіх саступак з боку Мінска. Ну, мы гэтыя ўсе сігналы ігнаруем, мы кажам, што мы не бачым Кола Мінску, значыць, все памерла, а вось гэтыя сігналы быццам бы не адбываюцца. Таму не, як бы інтэнцыя ёсць, стороны, бакі відавочна хочуць працягваць, але ці атрымаецца згандлявацца, вось гэта адкрытае для мяне пытанне. Я не ведаю, можа Лукашенко ўпрэцца і скажа, не, пакуль калі не паедзе, нічога не будзе. А можа яго пераканаюць, што дастаткова яму будзе сустрэча ў Мар-а-Лага з Трампам, напрыклад, і таксама ўжо добрая саступка. А наколькі вы верыце, вот, што гэта сустрэча менавіта там? Ну, я не ведаю пра Мар-а-Лага, але яны ўсе на верасень анансавалі саміт гэтага Савету міру. Лукашенко таксама казаў, што ён збіраецца паехаць. Ну, таму мажліва, так, мажліва паедзе, калі асабліва дамовяцца, што гэты візіт не можа быць пустым. То бок яны павінны да верасня, калі ён там запланаваны гэта саміт, я не ведаю, але да верасня яны мусяць да чагосьці дамовіцца, каб Лукашенко паехаў з чымсьці, і Трамп яму чымсьці там
аддзячыў, так, это можа быць вызваленне ўсіх астатніх палітвязняў, напрыклад, альбо большай часткі з іх. Ну і натуральна тады Трамп нешта будзе даваць узамен на гэтай сустрэчы. Такія сустрэчы, першая сустрэча Лукашэнкі двухбаковая з прэзідэнтам ЗША ў ягонай увогуле біяграфіі не можа адбыцца проста як фотасесія. Яна мусіць ўсё ж такі нешта змяшчаць. Вось, дамовяцца, будзе сустрэча. Я думаю, што для Трампа рэпутацыйнай праблемы няма. Сустракаўся і з не такімі. Для Лукашэнкі ўвогуле гэта там адна з дыпламатычных мэтаў жыцця. Ну да, толькі вот спадарыня Роза кажа, што паспяшаліся амерыканцы, магчыма, адразу вот на самым пачатку атрымаліся гандаль. Яны знялі асноўныя санкцыі, і Лукашенко выпусціў самых знакавых палітвязняў. А трэба было як? Ну, можа, кажа, трэба было санкцыі вот гэтыя самыя моцныя па тым же самым каліі там ці яшчэ там што как бы прытрымліваць для далейшага гандлю, там аддаючы меншае. Калі ёсць упэўненасць, што Лукашенко б таксама вызваляў людзей у тым же тэмпе, у мяне такой упэўненасці няма. Я не лічу, што амерыканскія санкцыі гэта нешта вельмі важна. Вось. Мы бачым, што нічога не адбылося з калем, нічога не адбылося там з Белавіяй асаблівага, нічога не адбылося там з чаго яшчэ не задымалі гэтыя санкцыі. Белінвестбанк. Я не бачу асаблівай як бы драмы ў тым, што адбылося з амерыканскага боку, нават калі яны здымуць яшчэ больш прамысловых санкцый, менавіта таму, што лагістычна Беларусь заблакаваная еўрапейскімі санкцыямі. І вось калі мы кажам пра еўрапейскія санкцыі, гэта іншая размова. Так, тут вы памятаеце, магчыма, мы там з калегамі, господі, колькі гэта было год, ужо амаль таму выпусцілі дарожную мапу. Так. І там, натуральна, калійныя санкцыі не ў першым пакеце, так, які трэба... Калі нават пачнецца дыялог і абмен саступкамі, мы з калегамі лічылі і лічым, што калій гэта не тыя санкцыі, якія трэба класці еўрапейцам на стол у першым же, так бы мовіць, абмене з Лукашэнкам. Натуральна, гэта толькі пасля вызвалення ўсіх палітвязняў, спынення крымінальнага рэпрэсій і шмат якіх іншых саступак, калі Еўрасаюз можа пераходзіць да галоўнай сваёй санкцыі. Натуральна. Тут, калі мы кажам пра Еўропу, я згодны. Калі мы кажам пра ЗША, не, мне здаецца, што амерыканцы і іхнія санкцыі гэта не такая вялікая ахвяра. І ўсе гэта разумеюць. Гэта разумеюць еўрапейцы, таму не надта хвалююцца, гэта разумеюць амерыканцы, і таму лёгка аддаюць гэтыя санкцыі. Здаецца, гэта ўсё больш разумее Мінск, і таму, ведаеце, патрабуе большага. Ну, разумее Мінск, і, безумоўна, тады разумее, каб запрацавалі знятыя амерыканцамі, ну, тыя прадпрыемствы, з якіх знятыя амерыканскія санкцыі, каб пайшоў той же самы калій, каб, можа, далей была лёгкая па лёгкай і пачаліся здымацца пэўныя не за вайну хаця б накладзеныя санкцыі там еўрапейскія, ну трэба неяк з еўрапейцамі сябе па-іншаму паводзіць. Мы чуем пастаянныя пагрозы ў бок Еўропы, як з боку Лукашэнкі, так і з боку міністра замежных спраў беларуская. Мы бачым гэты міграцыйны крызіс пастаянна, туннелі под беларуска-літоўскай мяжой. Зараз ізноўку павялічылася колькасць спробаў нелегальнага перахода як на польскай, так і на літоўскай мяжы. Ну как-то вот такое разумение, что надо неяк спрабаваць по-іншаму себе весці, каб с Европой наладзіць адносіны. Нема? Кліент не созрел, калі мы будем размаўляць мовай савецкіх фільмаў. Я думаю, что Лукашенко просто яшчэ не настолькі адчайна патрабуе гэтага дыялогу, каб ісці на сапраўдныя праактыўныя саступкі, якіх Еўропа б чакала. Так. Ён нечага як бы дамогся ў адносінах з Польшай, і от мы бачым на польскай мяжы міграцыйнага крызіса амаль няма. То бок ён умее ў гэта, так, ён умее ўстрыманасць, калі лічыць, што ў гэтага ёсць як бы каштоўныя для яго бенефіты. З астатнімі суседзямі і ўвогуле агульна з Еўропай проста няма той ступені зацікаўленасці, якая была б патрэбная для такіх саступак. Можа сітуацыя змяніцца з аслабленнем Расіі, з далейшым там поспехамі Украіны. Гэта сітуацыя дынамічная. Пакуль мы не там. Это відавочна. Я вам нават больш скажу, там ёсць звесткі з Мінску, што это вельмі такая камічная сітуацыя, што тыя амбасады, краіны, якія ў апошнія гады плюс-мінус выступалі за дыялог з Мінскам, яны у апошнія месяцы сталкиваюцца з ціскам ось у Мінску менавіта, так, забаронамі на пэўныя івенты, якія яны маглі праводзіць у мінулым годзе нават. То бок логіка адваротная, яны там, так бы мовіць,
альбо некаторыя там веду сілы ўнутры сілавога апарату хочуць нешта сарваць, альбо я не ведаю тут якая канспіралогія, але я ведаю, што ёсць дзеянні ў адваротны бок. То бок нават не тое, што саступкі рабіць Еўрасаюзу, а быццам бы ў некаторых выпадках яны спрабуюць наадварот паказаць не чакаць ад нас ніякіх саступак па вось пытаннях нашых там рэпрэсій, абмежаванняў, увогуле нашай дыктатуры. Наша дыктатура гэта як бы вось так будзе. Давайте шукаць шляхі паразумення па іншых пытаннях. Вось такая зараз пазіцыя. То бок, умоўна кажучы, я ведаю, што раней, можа быць, і цяпер таксама праводзілі розныя амбасады, там культурніцкія, адукацыйныя, там розныя праекты. Менавіта ў гэтай сферы пачаліся закручвацца гайкі у адрас тых амбасад, якія раней такога ціску не ведалі. Можа, гэта была часовая з'ява, я не ведаю, але гэта цікава, што вось адной як бы рукой ты кажаш і адным ртом ты кажаш пра хачу размаўляць і дамаўляцца з Еўропай, а іншая рука ў Мінску робіць супрацьлеглыя рэчы. Ну, это можа быць, як там ёсць спіс несяброўскіх краін, это вот амбасады несяброўскіх краін. Я не буду называць амбасады, але там як бы не з верха гэтага спісу, так бы мовіць, пайшлі. Я хацеў бы яшчэ масток адзін з нашага папярэдняга эфіра перакінуць. Антон Пянькоўскі, ён сярод іншага падчас эфіру, узгадваючы вось гэтыя вызваленні палітвязняў, якія дзякуючы перамовам з ЗША з Мінскам адбыліся, ён сказаў наступнае, што гэта вызваленне магло стаць вот вызваленне знакавых асоб 20-го года магло стаць імпульсам для дэмсіл. Ці стала вось імпульсам для дэмсілаў гэтае вызваленне, выхад гэтых людзей на волю? Знайшлі гэтыя людзі сваё месца зараз вось у новым? Дэмсілы, натуральна, сталі яшчэ больш шматкаляровымі, так памовіць. Так, то бок мы пабачылі, што больш з'явілася галасоў рознай ступені крынжа. Давайте так скажам. Ёсць людзі, якія выйшлі, якія даволі хутка прыядналіся да той маргінальнай плыні у беларускай апазіцыі ў выгнанні, якая заўсёды існавала, якая заўсёды шукала мільярды, якія скраў франак і так далей. Так? Ёсць як бы людзі, якія не знайшлі сябе, відавочна. Ці знайшлі сябе ў непалітычных як бы плашчынях. Сергей Ціхановскі, Віктор Бабарыка. Мы не бачым іх прысутнасці ў палітычным жыцці, акрамя там, не ведаю, некаторых інтэрв'ю ці артыкулаў, якія напублікавалі. Ёсць людзі, якія знайшлі сябе, Марыя Калеснікава, якая займаецца як бы тым жа самым, што офіс Ціхановскай, але з трошкі іншымі, з даволі іншымі наратывамі, месаджамі і так далей. Тому карціна розная, яна стала нашмат больш паліфанічнай. Ці умацавала гэта дэмсілы? Хутчэй нечым, так? І гэта таксама было прадказальна, калі у вас больш паліфаніі, калі у вас асноўныя ваши замежныя партнёры ўсё больш задаюцца пытаннем так увогуле, каго нам слухаць, хто тут лідар, так? Чаму нам вось людзі, якія сядзелі ў катоўнях там па 5 гадоў кажуць пра дыялог, а вы, якія не сядзелі ў гэтых турмах, кажаце пра ціск і ізаляцыю, што адбываецца, то такі дысананс ёсць, ён павялічыўся. Пры гэтым нашмат больш галасоў новых, і нават не толькі палітычных, шмат блогераў новых павыходзіла, яркіх, так, журналістаў. Таму я думаю, што гэта будзе бачна вось, дарэчы, на гэтай канферэнцыі, што яна будзе больш, мне здаецца, яна будзе больш яскравая ў сэнсе галасоў, якіх мы не чулі гадамі, якія сядзелі ў турме, якія мы бачылі толькі як партрэты на выставах палітвязняў, а зараз партрэты ажываюць. Гэта таксама цікавая дынаміка. Ці магло гэта даць нейкі новы імпульс для рэалізацыі сваёй галоўнай задачы вярнуцца ў Беларусь? Я не асабліва гэта верыў, і зараз я такіх таксама падвіжак не бачу з рухаў. Прагрэс беларускіх дэмсілаў па зрынанні рэжыму з-за таго, што у дэмсіл дадалося плюс 100 новых асобаў. Сапраўды, калі паглядзець на першай панэлі, будуць браць удзел побач і Бабарыка, і Сергей Ціхановскі, і іншы. Ціхановскі, мне здаецца, ўсё ж такі не будзе. Я глядзеў апошнюю праграму, але, Северынец, так. Вельмі розныя галасы. Вельмі розныя галасы, але тых, хто нібыта далучыўся, даяднаўся, калі мы кажам пра з вызваленых, той же сам Павел Северынец, там, скажем, Павел Вінаградаў, там, ці дзядок, іх кажуць, купіў офіс іх, то есть на астатніх грошай не хапіла. Слухайце, мы можам
жартаваць пра гэта, я не ведаю, як тут гэта каментаваць. Я не бачу прыкметаў таго. Жарты, тут не жарт, ну, в прынцыпе, жартам, але я не да гэтага. Ўсё ж такі, чаму, вот, на ваш погляд, такія выбітныя асобы, як Віктор Бабарыка і Сергей Ціхановскі, не купленыя, не знайшлі, і, можа, і гэта, але ўсё ж такі не знайшлі месца свайго ў палітычнай плыні? Таму што абодва прыходзілі ў палітыку як драйверы пераменаў унутры Беларусі, якія сілай палітычнай якіх і рэсурсам палітычным якіх была падтрымка масаў, розных электаратаў, але гэта менавіта была электаральная палітыка. У сённяшняй беларускай палітыцы электаральнага кампаненту не засталося, калі мы не лічым выбары ў коардынацыйную раду. І таму перабудавацца на новае амплуа беларускай палітыкі, якое стало больш дыпламатычным, больш такім адвакацыйным, больш рэпрэзентацыйным, яны не змаглі, не ўсе могуць. Марыя смагла, вось Маша змагла, а для іх все ж таки гэта не іх амплуа, быць дыпламатамі, амбасадорамі і гэтак далей. Можа, ім замінае недобрае веданне англійскай мовы, маленькі вопыт камунікацыі з дыпламатамі. Так, у Светланы ў верасні 2020 года таксама было цяжка з гэтым. Ну, навучылася. Вось. Маша пражыла шмат гадоў у Нямецчыне, я думаю, гэта дапамагае. Вось. Гэта просто... Мы просто гэта ўсё называем палітыкай, як і ў 2020 годзе, а калі паглядзець на гэта больш дэталёва, гэта две абсалютна розныя прафесіі. Камунікаваць з выбарцам, камунікаваць з захадам. Вось. Будучы як бы адрэзанымі ад выбарцаў зараз па аб'ектыўных прычынах, і Сергей, і Віктор просто, я думаю, што зразумелі, што ніж, якія існавалі ў 20-м, больше не існуе. Ну, все. Ну, можа быць, ну, прынамсі... Гэта не азначае, што яны не з'явяцца калісьці зноў. Тут варта разумець, што калі, вось таксама пра гэта размаўлялі недавно з Глебам у Кэпе, што калі мяняецца сітуацыя і ў Беларусь у тым ці іншым выглядзе вяртаецца канкурэнтная палітыка, я б чакаў рэнесансу шмат якіх фігур, якія былі актыўныя ў 20-м годзе, і магчымага такога сыходу ў цень тых, хто зрабіў сабе кар'еру як апазіцыянер-дыпламат у выгнанні. Так, таму, і я думаю, што вельмі невялікая колькасць людзей можа спалучаць. Мне да галавы прыходзіць толькі Павел Латушка, сённяшніх лідараў. Вось. Таму гэта натуральная з'ява. Гэта пад кантэкст, які ёсць у Беларусі. У Беларусі няма канкурэнтнай палітыкі. Мы бачым, што палітыкі, якія былі паспяховыя ў канкурэнтнай палітыцы, апынуліся не тое, каб вельмі ў справаў. Ну і на завяршэнне коротко. Не адзін раз, Артём, вы казалі пра тое, што вы бачыце как бы дэмсілы сённяшнія, іх асноўная дзейнасць гэта як дыпламатычнае вырашэнне праблемаў беларусаў дыаспары. Тут рэальных праблем шырэйшае, чым тое, што вы зараз пералічылі. Дыпламатыя гэта яшчэ нагадванне міру пра існаванне беларускай праблемы, пра беларускіх палітвязняў, пра тое, што трэба фінансаваць беларускія медыа, беларускіх праваабаронцаў і гэтак далей, гэтак далей. То бок адвакацыя гэта вельмі шырокі, вялікі працэс, у якім не бывае дастаткова высілкаў. Заўсёды можна больш. Гэта не толькі вырашэнне пытанняў з легалізацыяй дыаспары ў Польшы. Ну, безумоўна. Але калі вот на будучае, на заўтрашні дзень, вот после канферэнцыі, то есть яны чым павінны займацца? Вот гэта беларускай апазіцыі будзе да гэтай канферэнцыі і пасля гэтай канферэнцыі. Новая эпоха пачнецца. Ну, можа быць, да. Но адвакацыя застаецца галоўным. Да, больш нічога не застаецца. Мы нават бачым, што расійская апазіцыя прыходзіць да тых жа высноваў. І мы бачым, як Хадаркоўскі, Яшын, іншыя лідары, якія думалі, што яны нешта змогуць рабіць іншае, прыходзяць да таго, што адзіныя, дзе яны могуць сябе рэалізаваць, гэта абарона інтарэсаў выехаўшых расіян. Тое ж самае. Так, у беларускай дэмсіла, у беларускіх як бы змагароў за лепшую будучыню нават большае поле мажлівасці, менавіта таму, што Беларусь усё ж такі пакуль не паўнавартасны удзельнік вайны, дзякуй Богу, ніколі ім не стане, і таму гэта стварае ту вось некую двойстасць сітуацыі, якой Ціхановская, можа, і іншыя лідары могуць казаць пра мабільнасць з Беларусю, пра тое, што не трэба беларусаў і рускіх у адзін кошык, не трэба беларусаў і рэжыму у адзін кошык, у іх больш мажлівасці для развіцця адносін з Кіевам, з Украінай. То бок поле для працы, насамрэч, гэтае адвакацыйнае, яно велізарнае. Я не лічу, што яна лёгкая. Ну, я гэта бачу так. Тыя, хто спрабуе ўсё ж такі, не гледзячы на вельмі цяжкасць перашкоды камунікаваць з беларусамі унутры Беларусы,
працягваць у пэўным сэнсе ў электаральную палітыку, ну як бы маі ім апладысменты. Гэта гераічныя высілкі зараз. Я думаю, што гэта таксама варта рабіць, калі ёсць на гэта нейкі ўнутраны запад. Я просто разумею, наколькі гэта зараз цяжка, улічваючы просто абрубленасць каналаў камунікацыі. І тое, што эфір Еўрарадыё стаў аднім з асноўных каналаў для такой вось мажлівасці дагрукацца да беларусаў унутры краіны і іншыя эфіры іншых беларускіх незалежных медый, і мы разумеем, што гэта не ахоплівае 100 ці нават 50% беларускага электарату. Таму я не пазайздросціў бы палітыкам, якія ўсё яшчэ спрабуюць у гэтую як бы нішу, але толькі ўдачы могу пажадаць. Ну а мы жадаем удачи нам усім у наших дзеяннях, ну і наших спробах дагрукацца да беларусаў. І я зараз не толькі про Еўрараду, якую згадаў Артём, але і про тое же самае YouTube люстэрка, тая же самая КЭП праграма, тыя ж самыя часікі цікаюць, ды і іншыя праграмы, каналы і матэрыялы на сайтах незалежных СМІ. Дзякуй вялікі, Артём. Дзякуй вам. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Подписывайтесь.